По твоему образу Божьего створенного, своим мужчину и женщину. Змей был хитрейший за всех земного города, каких створил Господь Бог. И сказал змей женщине: «Птицеголовый, сказал Бог, не ешьте ни деревом древа и рая». И сказала женщина змею: «Плоды древа мы можем есть». Таких плодов древа, которое посеял рай, сказал Бог,
знаходимся ў Бэтлеме, дзе літаральна некалькі хвілін таму прыйшоў на свет Езус, про якога гавораць, што ён мае намер збавіць чалавецтва. Пророк Міхей напісаў даўным-даўно: «А ты, Бэтлеем, зямля Юдова, з цябе прыйдзе мне той, які павінен быць валадаром у Ізраілі». Мы будем вас информовать о новых доведках жыцця Езуса. З Бэтлеема для беларускага тэлебачання Юра Кудрыцкі. Ну кудысь туды трэба ісці. Анёлы гэты Бог показывал рукой. Юда, але ты спужаўся. Ты што, падумаў, што анёл прыйшоў па твою душу? Але ж ты неразумейка, як забілася башня ў белы дзень, як і ты анемел разам з намі. Хлопцы, а вы задумались, чаму анёлы прыйшлі менавіта да нас? Таму што Юда прыгажун. Але ж ты глубейка, анёлы да нас прыйшлі, а ты жартачкі строіш. Ну ўжо і пажартаваць нельга. А можа яны з нас таксама пажартавалі і паказаліся нам, каб мы грашыць перасталі. Як гэтыя хоры пачалі спяваць: «Хвала на вышынях Богу, а там супакой людзям добрай волі». Але яны так не фальшывілі. Юда, нават не думай сваю спробу паўтарыць. Як гэтыя хоры пачалі спяваць, я зразумеў, што мы ў небе. Паглядзіце, якую яснасць зноў мы бачым. Может, мы уже пришли до Збавителя? Хотимте поклонимся нашему королю. Спадарства, мы хотим задать вам некалькі пытанняў. Мы знаходзімся ў Бэтлеме, дзе гадзіну таму нарадзіўся Збавіцель. Яго сенсацыйны прыход абвясцілі свету анёлы. Якому свету ён аб'явіўся нам? Мы бедныя і простыя людзі. Ён аб'явіўся да такіх, як мы. Ці гэта аб'яўляе заканчэнне з беспрацоўем? Але мы працу маем па 7 вечак. А што, нам дрэнна? Што азначае слова «збавіцель»? Я не ведаю, вы людзі адукаваныя, я ведаю адно. Бог адзін, і да яго прыйшлі анёлы, і спяваюць яму хвала на вышынях Богу, а там супакой людзям добрай волі. А зараз мы ідзем да нашага Збавіцеля пакланіцца сотварыцелю усяго свету. Каспер, Бальтазар, далучайцеся да мяне. Давайце адпачнем перад далейшым шляхам. Па маіх падліках нам засталося пераадолець каля 6 кіламетраў. Адпачыць? Добрая ідэя, Мельхіёр. Што ў нас засталося з харчоў? У мяне ёсць інжыр, ячменны хлеб, сыр і мёд. У мяне ёсць віно і вада. Будь благословлен, ты, Пане Боже, наш валадар сусвету, стварыцель плодоў зямлі. Ну
Ну што ж, здаецца, нябёсы спрыяюць мяне. Мяне завуць Юра Кудрыцкіх, рэдактар часопіса «Ведаю». Вы хутчэй за ўсіх кіруецеся ў Бэтлеем. Месца нараджэння Езуса? Бальтазар, Каспер, збірайцеся ў дальнейшы шлях. Паглядзіце, перад намі заціхацела зорка. Паўстань, свяці, бо прыйшло твоє святло, і хвала Пана заяснела над тобою. Бо ось цемра ахінае землю, і густы змрок спавівае народы, а над тобою Пан, і яго хвала з'явілася над тобою. І пойдуць народы да твоего святла, каралі да бляску твоего ўсходу. Паднімі свою галаву і паглядзі навокал, все собранные імкнуцца да цябе. Ці Збавіцель знаходзіцца сярод нас? А калі так, то ці той маленькі хлопчык, які нарадзіўся ў спартанскіх умовах, у убогім паселішчы, Бэтлеме, сапраўды з'яўляецца абяцанай месіяй, сынам Бога, пастух, якому аб'явіўся анёл, і сказаў: «Я ведаю адно, ён Бог, ён мае сваіх анёлаў, якія спявае яму хвалу». Ці Збавіцель знаходзіцца сярод нас? А калі так, то ці той маленькі хлопчык, які нарадзіўся ў спартанскіх умовах ва ўбогім паселішчы Бэтлееме, сапраўды з'яўляецца абяцаным месіяй, сына Бога, пастух, якому аб'явіў анёл, сказаў: «Ведаю адно, ён Бог». Ён прыйшоў з неба і мае сваіх анёлаў, якія спяваюць яму хвалу, каралі. Бо вось цемра ахінае зямлю, і густы змрок спавівае народы, а над табой яснее Пан, і яго хвала з'явіцца над табою. Шукаючы праўды, чалавек, які не шукае Езуса, шкодзіць сабе больш, чым самы шкадлівы свет і ўсе ворагі разам узятыя. Чалавек, які нашоў Езуса, знайшоў скарб. Пане, ты так блізка, а знайсці цябе не могуць. Дапамажы, каб людзі зразумелі, што ты заўсёды прысутны сярод нас. Няхай убачаць цябе ў людзях. Хвала Христу. Навекі хвала. А дзе чалавеча, ты выкапаў гэтыя скарбы? А, не, я не копал, як вы объявляли сбор продуктов харчавання для бедных у нашей парафіі. То есть упаклонил весь тыдзень. Гэта одна скрыня, а ў хаце мае яшчэ 3. Завтра принесу наступное. Тут садавіна, бананы, мандарыны. Усё ж душа запрагне. Мы маем добрых людзей у парафіі. Ведаюць, што мы больш падарунка принесли. Тыя ж самі патрабаваць дапамогі. У гэта цяжка поверыць, а ўсе ж падарункі трэба аднесці гаспадыні Карабалевіч, якая выхоўвае некалі дзяцей. Дык не паспеў, што яны не маюць мукі і цукру, а яшчэ яны не маюць хлеба, бо мы з жонкай падкармліваем яе дзяцей. А я скажу табе па сакрэце, што яна самая багатая парафіянка.
Ой, што гэта вы, отче гаворыце? Я ж бачу, як яна жыве хваравіта, нават не можа на што лекі купіць. А я кажу табе, што яна самая багатая. На беднеш не зляецца той, хто жыве без Езуса. Сам багаты той, каму з Езусам добра. А, вы гэта мелі на ўвазе? А я адразу не зразумеў. Ну, дык добра, завтра прынесу наступныя 3 скрыні з панам Богом. З панам Богом. Хвала Христу, ойче, я знайшла кошелек, толькі не ведаю, чый ён, бо не маю ніякіх дакументаў, але ёсць $100. Нехта згубіў і, напэўна, распачліва перажывае, бо за гэтыя грошы на свята можна нешта купіць, а можа гэта былі грошы на падарункі, но як бы не было, кошелек не мой, а я шукаю гаспадара. Не маглі бы аб'явіць, што кошелек знайшоўся? Канешне, абавязкова аб'яўлю. А ты ўжо падрыхтавала камусьці падарунак? Не, я нікому не буду нічога дарыць. Я не працую, не маю грошаў, а муж зарабляе так мала, але ж і падарункі не найважнейшы ў гэты дзень. Прыносячы гэты кашалёк, ты ўжо забіла камусьці на прыгажэйшы падарунак? Дзякую, усяго вам найлепшага на свята. З Богам. З Богом. Алло, слухаю вас. Добрый день. Я размаўляю со святаром? Так, мяне завуць ксёндз Антоній Лявіцкі. Юрий Кудрыцкий, редактор часописа «Ведаю». Хочу взять у вас интервью. Якой будзе тэмай нашай размовай? Я задаю себе пытанне, ці Езус, народжаны 2000 гадоў таму назад, прысутны ў нашым жыцці сёння? Калі ўсюды ва ўсім шукаеш Езуса, знойдзеш яго.
Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую для ўсяго народу. Прыміце яе ўсім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю. І загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў, душу жывую, і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысячу гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямле чалавека, створана паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў Тварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў, і Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую землю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Майсей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы. Каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорлівы пастар статкі Ізеса свайго бацькі, быў намешчы пракорам Самуэля на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраіль, які пастаянна ўпадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілён да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пачаткоўваючы на ватканні, навучыўся спадавацца на збаву, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыў чакаць Месею, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месею, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак спакою і праўды, любві і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў, у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 42-м годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзефа з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён – слова, якое свячае кожнага чалавека. На пачатку ўсё праз яго сталася. Ён – дарога, і праўда, і жыццё прыйшоў, каб пасвяціць між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння ў гэту святую ноч. Дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкалі нараджэння Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўца свету. Узрадуйцеся, браты, святкуйце і слаўце навіну, самую прыгожую навіну на ўсёй гісторыі чалавецтва.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Святое Євангеліє поводле Луки каже, що Найсвятейшая Панна Марія, народивши свого сина, поклала його у яслі, бо не було для їх місця у заїзді. На успомін об гэтым напередодні народження Пана ми упригожуємо у наших домах, так само у наших святынях, ялинки, а под ими ставим маленькие бетлеемские ясли с фигуркой дитяти Иисуса. Молимся до небесного Отца, який з любові до людей послав у свет своего Сына, каб мы были готовы с верою принять Иисуса у свое сердце. Молимся. Святый Ойче, Ты так полюбил свет, что послал нам Иисуса, Твоего умилованного Сына, народженного с Панны Марии, каб нас привести до Тебе. Нехай поводле Твоего благословления гэтая фигурка дитяти Иисуса, народжение якого мы отзначаем, будет знаком Ягоной присутности и Твоей любови. Добрый Ойче, открый наше сердце, каб мы з радостью приняли Иисуса и бачили Его у кожным, кто потребує нашей любови. Тебе хвала и пошана во все веки. Амен. Чем prędzej się wybierajcie, spieszajcie przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, pospieszajcie przywitać Pana. Znaleźli dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawolali z wielkiej radości. Bogu cześć mu dali, a witając zawolali z wielkiej radości. Wielkiej radości. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Obwieszczаю wam wielką radość. Narodził wam сегодня u гороdzie Dawida Zbawca, jakim jest Chrystus Pan. Уміловані у Христі Пану, брати і сестри, гэтымі урачыстымі словамі анёла ад усяго сэрца вітаю вас і віншую з радасцю
з радасною і збаўчаю урачыстасцю нараджэння Пана. Падзея, якая адбылася больш за 2000 гадоў таму ў Бэтлееме, на самай справе стала пераломным момантам у гісторыі чалавецтва, якое чакала свайго збаўлення. Нараджэнне Езуса Хрыста – гэта пачатак яго ажыццяўлення, якое завяршылася крыжовай смерцю збаўцы і яго хвалебным уваскрасеннем. Гісторыя збаўцы – гэта гісторыя праўды і гісторыя жыцця ў праўдзе Хрыстовай, якой Ён адарыў усё чалавецтва. Мы радуемся, што нашыя касцёлы сёння і ў гэтыя святочныя дні поўныя, што ў іх шмат людзей, што дзеці з захапленнем падыходзяць да яселькаў, што ладзяцца батлейкі, і мы весела спяваем калядкі. Але для сапраўднага перажывання Божага нараджэння гэтага крыху замала. Езус павінен нарадзіцца сваёй ласкаю ў нашых душах, каб яны сталі Бэтлеемам нашага часу. Сын Божы нам дадзены не проста як гістарычная асоба, але як той, хто заўсёды прыходзіць. Трэба яго толькі прыняць, дакрануцца да яго, каб па-сапраўднаму перажыць гэтае збаўчае свята. У гэтую збаўчую ноч мы просім нованароджанага Месію, каб Ён сваёй ласкаю заўсёды нараджаўся ў нашых сэрцах. Таму ў нас няма страху, няма боязі, бо сёння нарадзіўся нам збаўца, які ёсць Богам з намі. Нашая радасць, надзея і нашае збаўленне. Падчас гэтай святой імшы малюся за ўсіх нас, за нашу парафіяльную супольнасць, каб Езус, які прыходзіць да нас у Эўхарыстыі, знайшоў у нашых сэрцах годнае жытло, у якім будзе прыняты з верай і любоўю, з адноўленым здзіўленнем і спакоем. Каб нованароджаны збаўца благаславіў нашыя сем'і і ўмацаваў нас ва ўзаемнай любові. Малюся за ўсіх хворых нашай супольнасці, за тых, хто дома і тых, хто ў шпіталях, каб святло бэтлеемскай зоркі асвятляла іх жыццёвы шлях, каб заўсёды адчувалі прысутнасць Бога, які разам з імі дзеліць іх лёс. Міласэрнасці Божай аддаю ўсіх памерлых нашай парафіі, якія не дачакалі гэтых святаў, каб Божае дзіцятка Езус адарыў іх радасцю вечнага жыцця. Ксёндз Раман моліцца у інтэнцыі Арнольда Дуброўніка з нагоды дня нараджэння з просьбай аб Божым благаслаўленні, аб ласцы моцнай жывой веры, здароўі і абецы Маці Божай для яго бацькоў і блізкіх яго сэрцу. Ксёндз Марек моліцца за ўсіх тых, хто прыгатаваў і прадставіў нам гэтую цудоўную батлейку, якая была перад гэтай святой імшой, якая была такімі уводзінамі ў гэтую цудоўную атмасферу святаў, за ўсіх дзяцей, за моладзь, за іх сем'і, за сясцёр законных, якія дапамагалі прыгатаваць гэтую батлейку. Каб Бог благаславіў кожнага з вас і ўмацоўваў вас на дарозе святасці, на дарозе збаўлення. А цяпер сэрцам поўным радасці заспяваем гімн хвалы Богу, які яднае нас у адну сям'ю дзяцей Божых. А на землі покой людям доброй воли, хвалимы Cię, благословимы Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Królu nieba,
gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Po prawicy Ojca, ale Bogiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że ta najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką nad mieszkańcami kraju mroków. Zapłyszło światło, pomnożyłaś radość, zwiększyłaś wesele. Pozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się wesela przy podziale łupu, bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemniejszy, jak dniu pokażki Mediantów. Albowiem dziewczę nam się narodziła, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie, w pokoju bez granic, na tronu Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni, prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Oto Słowo Boże. Śpiewaj chwałą ziemią,
Читание послания святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слова Божае. З вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Сталося ў тыя дні, выйшаў ад Цезара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірыня ў Сірыі, і пайшлі ўсе запісвацца кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, зарушанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Христос Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Святло заззяла сёння над намі, бо нарадзіўся нам Пан. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, гэта вялікая навіна ўзрушае сёння сэрцы хрысціянаў, а праз іх яна звернутая да ўсяго чалавецтва. Бог тут. І гэтая праўда павінна напоўніць нашае жыццё. Кожны год нараджэнне Пана павінна стаць для нас новаю, асабліваю сустрэчаю з Богам. Каб Яго святло, Ягоная ласка напоўнілі нашыя душы да самых глыбіняў. Дарагія мае, затрымаемся перад дзіцяткам Марыяй і Юзафам, бо сёння мы сузіраем Божага Сына, які прыняў нашае цела. Сын Божы прыняў цела і з'яўляецца дасканалым Богам і дасканалым чалавекам. Ёсць у гэтай таямніцы нешта, што павінна хваляваць кожнага з нас, кожнага хрысціяніна. Езус Хрыстус – Бог і чалавек.
Бог і чалавек. І гэта адна з вялікіх тых справаў Божых, над якімі мы павінны разважаць і за якія павінны таксама дзякаваць Богу. Ён прыйшоў, каб прынесці на зямлю спакой людзям добрай волі, усім людзям, якія хочуць з'яднаць сваю волю з добрай воляй Бога, не толькі багатымі і не толькі бедным, усім людзям, усім братам і сёстрам, бо мы ўсе, браты і сёстры у Езусе, дзеці Божыя, браты і сёстры Хрыста, а яго маці з'яўляецца нашай маці. Дарагія мае, на зямлі ёсць толькі адна раса, я калісьці казаў гэтым, гэта раса Божых дзяцей. І мы ўсе павінны размаўляць адною моваю, тою, якой вучыць нас наш нябесны Айцец. Гэта мова дыялога Езуса з ягоным айцом, мова, якою размаўляюць сэрца і розум, якою мы карыстаемся цяпер у нашых малітвах. Гэта мова кантэмпляцыйных душаў, людзей духу, якія усведамляюць сваё боскае сыноўства. Гэта мова, якая праяўляецца ў тысячах памкненняў волі, у яркіх азарэннях розуму, у перажываннях сэрца, у нашых рашэннях жыць у праўдзе, справядлівасці, радасці, у спакоі. І мы павінны глядзець на нашае умілаванае дзіцятка ў калысцы. Нам трэба, дарагія мае, глядзець на яго і ведаць, што стаім перад таямніцаю. Нам неабходна прыняць гэтую таямніцу з верою і з верою паглыбіцца ў яе сэнс. Дзеля гэтага патрэбна пастава пакоры, уласцівая хрысціянскай душы. Не імкнуцца паменшыць Божую веліч да памераў нашых вартых жалю уяўленняў і паняццяў, нашых чалавечых тлумачэнняў, але разумець, што гэтая таямніца ў сваёй цемры з'яўляецца святлом, якое асвятляе нашае чалавечае жыццё. Мы бачым, пісаў святы Ян Хрызастом, што Езус выйшаў з нас і з нашай сутнасці, і што Ён нарадзіўся з Дзевы Марыі, але не разумеем, як такое дзіва магло адбыцца. Давайце не будзем настойліва старацца адкрыць гэтую таямніцу, лепш з пакораю прымем тое, што Бог нам аб'явіў, не варушачы з цікаўнасці тое, што Ён ад нас укрыў. Маючы такую глыбокую пашану, дарагія мае, мы будзем здольныя разумець і любіць. І гэтая таямніца стане для нас цудоўным настаўленнем, больш пераканаўчым, чым любыя чалавечыя аргументы. Кожны раз, калі тут кажу гэтае казанне падчас пастэркі перад стаенкай у нашай лідскай фары, імкнуся бачыць Хрыста нашага Пана такім, менавіта такім, як сёння мы бачым, загорнутым у пялюшкі, на саломе, у яслях. І хоць ён яшчэ немаўля, якое не ўмее гаварыць, я імкнуся бачыць у ім ужо цяпер свайго настаўніка, які мяне навучае. Менавіта так, бо я павінен ад яго вучыцца. Каб вучыцца ад яго, трэба пазнаваць ягонае жыццё. Як гэта рабіць? Чытаць Святое Евангелле, разважаць над гісторыямі, якія распавядае нам новы запавет, каб зразумець сэнс зямной вандроўкі нашага Господа Хрыста. Мэта ўсяго гэтага – паўтараць на сваім жыццёвым шляху яго жыццёвы шлях. Пазнаваць Хрыста, чытаючы Святое Пісанне і разважаючы над ім, молячыся, як цяпер перад гэтай стаенкаю. Трэба зразумець, дарагія мае, настаўленні, якія дае нам Езус з самага свайго нараджэння. Калі Ён сам яшчэ немаўля, калі яго вочы упершыню убачылі благаслаўлённую зямлю людзей. Езус жыў і сталеў як адзін з нас, дарагія мае, і такім чынам раскрываў для нас боскі сэнс чалавечага жыцця, існавання, штодзённых клопатаў, справаў.
Калі б мы не разважалі над гэтымі праўдамі, нашае сэрцы заўсёды павінны напаўняцца захапленнем. Калі думаем пра ўкрытае жыццё Езуса на працягу 30 гадоў, што складае большую частку праходжання Езуса сярод яго братоў, людзей. Гады, што ён правёў у ценю, для нас напоўненыя зіходкім сонечным святлом. І гэта ззянне, якое асвятляе кожны наш дзень, надае яму сапраўдны сэнс, бо мы, простыя хрысціяне, вядзем звычайны лад жыцця, такі самы, як вядуць мільёны нашых іншых людзей у розных кутках свету. І Езус Христос паказвае нам боскі шлях і хоча, каб мы ступілі на гэты шлях. Бо Ён сам учыніў гэты шлях прыдатным для чалавека, магчымым для нашай слабасці. І дзеля гэтага Ён так моцна сябе прынізіў. Таму Ён прынізіў сябе, прыняўшы постаць слугі, той, хто ў сваёй боскасці быў роўны айцу. Але наш Пан прынізіўся ў сваёй велічы і моцы, не паменшыўшы сваёй дабрыні і міласэрнасці. Дарагія мае, Божая дабрыня прагне зрабіць наш шлях лёгкім. Не будзем жа адмаўляцца ад запрашэння Езуса, не будзем казаць яму не, не будзем глухімі да ягонага закліку. Ён навучыў нас сваім прыкладам. І таму я настойліва прашу усіх нас, браты і сёстры, не дазвольце, каб гэты каштоўны прыклад быў марным. Прыпадабняйцеся да яго, да Хрыста, і аднаўляйце вашыя душы ў ягоным духу. Мы павінны адчуваць сябе дзяцьмі Божымі, жыць у радаснай гатоўнасці, выказаць волю нашага Айца, здзейсняючы справы паводле яго жадання, бо нам гэта даспадобы. Вось самы звышнатуральны матыў нашых учынкаў. Бо калі Бог, наш Пан, адорвае людзей сваёй ласкаю, калі дае ім асаблівае пакліканне, Ён нібы працягвае ім сваю руку, моцную, бацькоўскую далонь да краёў напоўненай любоўю, таму што Ён шукае кожнага з нас асабіста, сваіх сыноў і дачок, і таму што ведае нашу слабасць. Бог чакае, што мы зробім высілак, каб узяць гэтую руку, якую Ён працягвае нам. Бог просіць ад нас высілку, доказу нашай свабоды. І каб зрабіць гэты высілак, нам патрэбна пакора, нам трэба адчуць сабе малымі дзецьмі і палюбіць благаслаўлёную паслухмянасць, якую мы адказваем на благаслаўлёнае Божае айцоўства. Трэба, дарагія мае, дазволіць Богу ўваходзіць у нашае жыццё, каб Ён адчуваў сябе там упэўнена, не натыкаўся ні на якія перашкоды і хітрыкі нашыя. Неабходна усвядоміць сёння, дзякуючы гэтаму разважанню, чаму нам так патрэбна звяртацца па дапамогу да Хрыста, для таго, каб Ён учыніў нас сапраўды свабоднымі, і тады мы здолеем служыць Богу і ўсім людзям. Толькі так мы зразумеем праўдзівасць словаў святога Паўла, але цяпер, вызваліўшы ад граху і стаўшы паслухмянымі Богу, маеце плод ваш для святасці, а ў канцы жыццё вечнае. Не будзем жа забываць, дарагія мае, што для паслухмянасці неабходна пакора. Зноў паглядзім тут, напрыклад, Хрыста. Езус паслухмяны. Паглядзіце, Ён паслухмяны Юзафу і Марыі. Бог сышоў на зямлю, каб быць паслухмяным, і да таго ж быць паслухмяным уласным стварэннем. Ёсць два найдасканалейшыя стварэнні. Гэта святая Марыя, наша маці, толькі Бог большы за яе, і той найвысакароднейшы муж Юзаф. Але гэта толькі стварэнні. А Езус, які з'яўляецца Богам, ім паслухмяны. Мы павінны любіць Бога, каб такім чынам любіць ягоную волю і з ахвотаю адказваць на заклікі, якія Ён скіроўвае да нас у патрабаваннях штодзённага жыцця.
у абавязках нашага асабістага стану, у прафесійных, працоўных, сямейных, грамадскіх абавязках, у асабістым цярпенні, цярпенні іншых людзей, у сяброўстве, у дбанні пра ажыццяўленне дабра і справядлівасці. І калі надыходзіць свята нараджэння Пана, мне падабаецца менавіта сузіраць гэтыя выявы дзіцяткі Езуса. Гэтыя фігуркі, паказваючы нам Пана, які прынізіў сябе, нагадваюць мне, што Бог кліча нас, што ўсемагутны пажадаў стаць безабаронным, што Ён пажадаў быць залежным ад людзей. З бэтлеемскай калыскі Христус кажа мне і табе, дарагі брат і сястра, што мы Яму патрэбныя. Ён вымагае ад нас весці хрысціянскае жыццё без кампрамісаў, поўнай адданасці, працы, радасці. Мы ніколі не асягнем сапраўднай лагоднасці духа, калі не будзем следаваць праўдзе Езуса, калі не будзем пакорныя, як Ён. І я настойліва паўтараю, паглядзіце, у чым укрыта Божая веліч. Яна укрыта ў яслях, у пялюшках, у пячоры. Нашае жыццё стане дзейсным і збаўчым толькі тады, калі напоўніцца пакораю, калі мы перастанем клапаціцца пра сябе і з усёй адказнасцю пачнем дапамагаць іншым людзям. Паглядзіце, дарагія браты і сёстры, на працягу ўсяго свайго жыцця Христус быў пакорны сэрцам, не жадаў для сябе нічога асаблівага, ніякіх прывілеяў. На пачатку Ён правёў 9 месяцаў ва ўлонне сваёй маці, як і кожны з нас, кожны чалавек, да крайнасці натуральна. Езус больш, чым хто, ведаў, што чалавецтва пакутуе на вострую патрэбу Бога. І-з-за гэтага Ён прагнуў прыйсці на зямлю, каб збавіць кожную душу. Але Ён не апярэджваў час. Ён не апярэджваў час. Прыйшоў у сваю гадзіну, як прыходзяць на свет усе іншыя людзі. З моманту зачацця і да нараджэння. Ніхто, апроч святога Юзефа і святой Альжбеты, не ведаў пра гэты цуд. Менавіта, што Бог прыйшоў і пасяліўся сярод людзей. Нараджэнне Пана таксама акружанае захапляльнай такой простасцю, прастотай. Христус прыходзіць сціпла, ніхто пра гэта не ведае. На зямлі толькі Марыя і Юзеф прымаюць удзел у гэтай боскай падзеі, і потым тыя пастухі, якім з'явіліся анёлы, а яшчэ пазней мудрацы з усходу. І так адбываецца трансцэндэнтная падзея, у якой злучаецца зямля і неба, у якой злучаецца Бог і чалавек. Як можна мець такое цвёрдае сэрца, каб прывыкнуць да гэтых справаў, сцэнаў? Бог прыніжае сябе, каб мы маглі наблізіцца да Яго, каб мы маглі адказаць на Яго любоў нашай любоўю, каб нашая свабода з пашанаю схілілася не толькі перад відовішчам Яго моцы, але перад цудам Яго пакоры, уніжэння. Вось веліч дзіцяткі, якое з'яўляецца Богам. Яго Айцец – Бог, які стварыў неба і зямлю, і Ён тут, у яслях, бо не было месца ў заездзе. Не знайшлося іншага месца на зямлі для валадара ўсяго створанага. Я ні на крок не адступлю ад гэтай суровай праўды, калі скажу, што Езус і сёння шукае месца ў нашых сэрцах. І трэба прасіць у Яго прабачэння за нашу асабістую слепату, за нашу неўдзячнасць. Трэба прасіць у Яго ласкі, каб мы больш ніколі не зачынялі дзверы нашых душаў. Пан не ўтойвае ад нас, што гэтая паслухмянасць, падпарадкаванне Божай волі патрабуе ахвярнасці і адданасці, бо любоў не заяўляе пра свае правы. Любоў прагне служыць.
І гэта цяжка. Сам Христос першы прайшоў гэтым шляхам. Ён даў нам прыклад. Давайте навучымся паслухмянасці і навучымся служыць. Няма лепшага панавання, чым добраахвотна цалкам прысвяціць сябе на карысць іншым. Калі мы адчуваем, як у душы узнімаецца высакамернасць, як пыха прымушае нас лічыць сябе звыш людзьмі, то гэта самы час сказаць сябе не, сказаць, што адзіны наш трыумф – гэта трыумф пакоры. Так мы з'яднаемся з Христом без наракання, трывогі ці неахвоты. Але сустракаемся з радасцю, бо гэтая радасць, самаадрачэнне з'яўляецца найлепшым доказам любові. Дарагія мае, таму Касцёл заклікае нас сёння і заўсёды да гэтай радасці, бо сёння нарадзіўся наш Збаўца. Бо няма месца на смутак тады, калі нараджаецца новае жыццё, якое, знішчыўшы страх перад смерцю, прынесла нам радасць абяцанага вечнага жыцця. Дарагія мае, напаўняйцеся гэтым жыццём, напаўняйцеся гэтым святлом, якое сёння нарадзілася. Напаўняйце свае сэрцы і нясеце яго ў свет, у свае сем'і, гарады, вёскі, у сваё жыццё. Не бойцеся, бо, як кажа Христос, я з вамі ажно да сканчэння свету. З ім, з Христом, мы пераможам цемру, якая нас акружае, але толькі з ім, толькі з Христом. Святкуйце ўззянні святла. Вясёлых вам святаў, дарагія мае. Няхай сённяшняя эўхарыстычная літургія дазволіць кожнаму з нас адчуць і перажыць нараджэнне Хрыста ў сваім сэрцы, каб, выходзячы з нашай святыні да сваіх сем'яў, кожны мог дзяліцца радасцю і святлом самога Бога, які з намі. Святлом, якое дазваляе глядзець хоць і ў нялёгкую будучыню, але галоўнае – глядзець з надзеяй. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру. Калі будзем казаць словы і за справą Духа Świętego przyjął ciało, wszyscy uklękniemy. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela niewidzę i Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo. Do nieba siedzi po prawicy Ojca. Sądzić o żywych i umarłych. Z Twojego nie będzie końca. Świętego Pana i Ożywiciela i Syna pochodzi. Życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
да Бога, які ў гэтую ноч аказаў сваю вялікую любоў да ўсіх людзей, з даверам узнясём нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён няспынна заклікаў людзей да веры і выканання Божай волі. Цябе просім. Молімся за святога Айца і ўсіх біскупаў свету, каб яны жылі ва ўзаемнай еднасці і Христовай любові. Цябе просім. Молімся за народы, якія перажываюць унутраныя канфлікты, каб з Божай дапамогай яны дачакаліся справядлівага спакою. Цябе просім. Молімся за маці, якія чакаюць з'яўлення на свет дзіцяці, каб яны атрымалі ад сваіх родных належную апеку і падтрымку. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой імшы, каб у гэты святочны час паглыбілася наша лучнасць з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Помолимся за ўсіх хворых, за ўсіх самотных. Помолимся таксама за тых, хто у турмах. Каб радасць Бэтлеемскай ночы напоўніла іх сэрцы надзеяй. Цябе просім. Помолимся таксама о спакоі ва ўсім свеце, каб кожны чалавек адкрыў сваё сэрца для Хрыста, які з'яўляецца крыніцай спакою. Цябе просім. Помолимся за нашу парафію, за кожнага з нас, за нашыя сем'і, каб Бог благословіў нам, каб мы заўсёды былі адкрытыя на Божае святло, на святло Духа Святога, каб яно асвятляла нашыя сэрцы, нашыя душы, каб мы былі заўсёды верныя Богу, ішлі дарогай збаўлення, каб мы ў сваім сэрцы кожны дзень перажывалі цуд нараджэння Пана. Цябе просім. Помолимся за ўсіх памерлых з нашай супольнасці, каб міласэрны Бог прыняў іх сваё валадарства. Цябе просім. Помолимся таксама за Арнольда Дуброўніка, які перажывае свой дзень нараджэння, просячы Бога аб благаслаўленні, аб ласцы моцнай жывой веры, таксама аб ласцы здароўя, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі для яго бацькоў, для блізкіх яго сэрцу. Цябе просім. Помолимся за ўсіх тых, хто прыгатаваў і прадставіў нам батлейку, цудоўную гэтую святочную батлейку, каб заўсёды вашыя сэрцы былі напоўненыя верай, надзеяй, любоўю, каб заўсёды вашае жыццё таксама было гімнам праслаўлення Бога, які сярод нас, які ёсць Богам з намі. Цябе просім. Міласэрны Божа, учыні, каб праз прыйсце на зямлю уцелаўлённага слова заяснела ў нашых сэрцах святло Тваёй праўды праз Хрыста Пана нашага. Благословенна jest Господь Боже, що свято Господь, chleb, który jest owocem ziemi i pracy ludzkiej. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś Boże dla nas. Błogosławiony jesteś Wszechświata, mocy Twojej hojności. Otrzymaliśmy wino, które jest owocem chlebuszowej pracy ludzkiej. Tobie je przynosimy, aby stał się dla nas Boże. Błogosławiony jesteś Boże teraz i na wieki. Przy nas Panie Panna Maryja, Panna miastuje i Józef Święty pielęgnuje. Chrystus się rodzi
o swobodzie, anieli grają króle. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, ogłaszają. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, przyjmie z upodobaniem dary złożone w świętą noc Narodzenia Pańskiego i przez tajemniczą wymianę darów daj nam udział w bóstwie Twojego Syna, w którym nasza ludzka natura zjednoczyła się z Tobą przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący i Wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy poznając Boga w widzialnej postaci zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy świętą noc, w której Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy.
Módlmy Panie nasz Boże, z radością obchodzimy narodzenie naszego Odkupiciela. Spraw, abyśmy przez święte życie zasłużyli na zjednoczenie z Nim w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, про заступництво Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінаў, прошу Тебе, у інтенції гэтага ненародженого дзіцяці, якое духовно хочу усыновіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Каротенькія аб'явы. Распачалі мы святкаваць урачыстасць Божага нараджэння. Сёння святыя імшы яшчэ будуць таксама о гадзіне 9 з раніцы. Інтэнцыі будзем вычытаваць за паўгадзіны раней, у 8:30. Святыя імшы таксама о гадзіне 11, 13 і 18:30. О гадзіне 16 святой імшы не будзе. У днях ад 25 снежня по 1 студзеня мы будзем перажываць актаву Божага нараджэння і будзем дзякаваць Богу за яго прысутнасць у нашым жыцці, за яго прысутнасць сярод нас. У нядзелю перажываем свята святой сям'і. Будзем маліцца таксама аб хрысціянскім жыцці і святасці для нашых сямей і таксама дзякаваць Богу за дар сям'і. Ну, парадак, канешне, нядзельны. І яшчэ таксама з нагоды літургічнага свята святого Стэфана, дыякана і мучаніка, у нядзелю падчас кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне аўса. І, дзякуючы аднаму з нашых парафіянаў, можна будзе набыць нават за дарам авес, узяць гэты авес і штосьці зрабіць добрага з ім. І таксама прыпамінаем, што у нядзелю 26 снежня гадзіне 14:30 адбудзецца святочны калядны канцэрт арганнай музыкі, на які таксама ўсіх шчыра запрашаем пасля імшы о гадзіне 13. Дарагія мае, паслухаем віншаванні нашага біскупа Александра Кашкевіча на свята Божага нараджэння. Мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, углядаючыся на убогую бэтлеемскую стаенку, чарговы раз знаходжуся разам з вамі у радасным здзіўленні, што ўсемагутны Бог стаў дзіцём і менавіта такім дае нам сябе пазнаць. Ён прыходзіць у свет як слабы, безабаронны Бог-чалавек, якому патрэбна апека, прыходзіць канкрэтна да нас, хоча быць намі прыняты і пасяліцца між намі. З нагоды святаў Божага нараджэння жадаю ўсім дарагім дзецям, любай моладзі, клапатлівым сужанцам, людзям, закранутым хваробай і цярпеннем, таксама кожнаму з вас адкрыць зноў, што найвялікшым шчасцем для чалавека з'яўляецца клопат пра часамі і такую крохкую прысутнасць Бога ў нашым жыцці і разуменне, што яму ў дапамогу патрэбны нашы рукі і вусны, каб наша чулае сэрца і наш час, каб народзіны любові маглі перамяніць нас і жыццё нашых блізкіх. У нашы складаныя і неспакойныя з многіх прычын часы няхай святкаванне Божага нараджэння будзе для нас усіх выклікам і заахвочваннем да дзейнасці дзеля супольнага дабра, да размовы поўнай павагі, да прабачэння і станаўлення панад усялякімі спрэчкамі і непаразуменнямі, якія ў святле Пана, які прыходзіць, здаюцца неістотнымі. Няхай гэта будзе час адкрыцця годнасці кожнай асобы, да чаго нас нястомна заклікае папа Францішак, бо нельга патрабаваць павагі для сябе самога без павагі да іншых. Нельга атрымліваць, калі адначасова не хочам даваць. Няхай гэта будзе час адзінства, любові, надзеі і дабрыні ў кожнай сям'і, у нашым грамадстве і краіне, бо сёння Бог аб'яўляецца ў чалавеку.
Хацеў бы пажадаць, каб Новы год, які прыходзіць, прынёс толькі добрыя дні, пачуццё бяспекі і ўпэўненасці, што Божая любоў спадарожнічае ўсім тым, хто на яе спадзяецца, каб гэта быў год поўны добрых хвілін і добрых людзей вакол. На час супольнага святкавання, актаву нараджэння Пана і ўвесь год панскі 2022 ад усяго сэрца вас благаслаўляю. Падпісаны Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. Ад свайго імя таксама, дарагія мае, хацеў бы павіншаваць ад імя святароў таксама ўсіх нашай парафіі. Павіншаваць вас гэтым цудоўным святам Божае нараджэння. Гэта свята, якое нясе з сабой цеплыню і спакой, так знаёмыя, блізкія сэрцу кожнага з нас. І цяжка уявіць сабе нашу гісторыю, нашу культуру без гэтага свята. І справа, можа, не толькі ў такіх прыгожых абрадах, якія яму таксама спадарожнічаюць. Святло Бэтлеемскай зоркі, якое калісьці апрамяніла адну са шматлікіх тагачасных стаенак і сёння хоча данесці нам тую самую навіну, што Бог не пакінуў свой народ. Бог не пакінуў свой народ. Ён прыйшоў, каб застацца і быць з Богам з намі. А гэта сапраўды ўжо шмат, дарагія мае, ведаць, што ты ніколі не застаешся адзін, што жыццё тваё заўсёды мае сэнс, што твае пакуты, хворы ці ты састарэлы, ты камусьці патрэбны. І што твае праблемы гэта ўжо не твае, а таго, хто прыйшоў, каб аддаць за цябе сваё жыццё. Трэба, дарагія мае, толькі ў гэта паверыць, і калі знойдзецца Божаму слову месца ў сэрцы нас, у сэрцы нашым, у сэрцы чалавека, як калісьці ў гэтай бэтлеемскай стаенцы, тады будуць у нас і трывалыя сем'і, і сумленныя кіраўнікі, і самаадданыя настаўнікі, і адказныя ўрачы, а ў свеце больш не будзе ані войнаў і голаду. І жадаю, каб мы сапраўды паверылі, што і сёння гэтая бэтлеемская зорка свеціць над кожным з нас, як над той адзінай стаенкай, у якой так моцна жадаў нарадзіцца Божы Сын. І няхай святы Божага нараджэння сапраўды напоўніць нашыя душы новым подыхам, каб яны нанова засіхацелі гэтым святлом Божай любові. Христус нарадзіўся, славім Яго. Вялікі дзякуй, дарагія мае, за дар супольнай малітвы, за тое, што вы тут прысутныя, на гэтай святой імшы на пастэрцы, што вы выбралі гэты цудоўны час, каб праслаўляць Бога разам, як адна сям'я. Я вельмі ўзраданы тым, што падчас пастэркі ўсё больш і больш маладых людзей, такіх сярэдняга пакалення таксама. Гэта сапраўды вялікая радасць, калі ты бачыш, што малады чалавек жыве Богам і крочыць Яго дарогай, дарогай праўды, любові, справядлівасці, міласэрнасці, прабачэння. Таму вялікі дзякуй вам за гэтую цудоўную ноч, за гэтую святую імшу, за вашу малітву. Вялікі дзякуй яшчэ раз усім дзеткам, моладзі за цудоўную батлейку. Ну і жадаю, каб гэтая ноч і кожны дзень вашага жыцця быў напоўнены і перажыты менавіта у святле гэтай праўды, што Бог заўсёды побач, што Ён твой Отец, Езус Христос, які нарадзіўся, Ён наш брат. І Ён ніколі не адвернецца ад нас, а будзе разам з намі ісці дарогай, каб гэтая дарога прывяла нас да мэты, якой з'яўляецца сам Бог, а менавіта жыццё вечнае, шчасце вечнае. Таму вялікі дзякуй для святароў нашых, для шаноўнага ксяндза Віталія, пробашча парафіі з южнага гарадка, які заўсёды разам з намі перажывае гэтую радасць. Ён перажыў гэтую радасць ужо са сваёй супольнасцю на гадзіне 10, але тут таксама разам з намі, і вялікі дзякуй за яго прысутнасць. Вялікі дзякуй. Што ж, яшчэ гэта ўжо традыцыя такая.
в нашей парафии. Несмотря на ночь, все-таки фейерверк будет, уже никуда не денемся. Поэтому не спешите разъезжаться, да, разбегаться по домах, а можно будет выйти и так глядеть в сторону плебаний. Бо здесь и там это фейерверк почнется. Ну, а вікарії наші все зроблять для того, щоб цей фейерверк не наполохав нікого і не розбудив нікого. Ну, а як вийде, там посмотрим уже. Велике дякую, приймемо тепер Божє благословення. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.